Наступствы непагадзі ў Беларусі і што яшчэ нам рыхтуе надвор'е. Кіраўніца Камволю выступае за 12-гадзінны рабочы дзень, але ці дапаможа гэта эканоміцы? За што з краіны дэпартавалі больш за 3000 іншаземцаў і што за даўжэзная чарга была ў Менску? Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Эвакуацыя ў дзіцячым садку ў Віцебску на вуліцы Фрунзе. Падраздзяленні Міністэрства надзвычайных сітуацыяў выязджалі на паведамленне аб спрацоўванні пажарнай аўтаматыкі. Яны абследавалі будынак дзіцячага садку, але загарання не выявілі. Персанал дашкольнай установы на час правярання эвакуяваў 70 дзяцей і 15 дарослых. Пацярпелых няма. Напярэдадні па Беларусі пракацілася навальніца з залевай і шквалістым ветрам. Наступствы стыхіі зліквідавалі супрацоўнікі МНС. У Гомельскай вобласці фіксаваліся парывы ветру з хуткасцю 20 метраў за секунду, якія валілі дрэвы, ратавальнікі выязджалі на 3 падобныя інцыдэнты. У Лоеўскім раёне і вёсцы Кантакузаўка дрэвы ўпалі на праезныя часткі і перакрылі праезд. У Мічурынскай дрэва ўпала на легкавік. У Гомлі былі затопленыя вуліцы, па некаторых было цяжка праехаць аўтам. У Віцебскай вобласці МНС прыцягвалі для прыборкі зламаных дрэваў у Чашніцкім раёне. Сёння ж ратавальнікі тройчы дапамагалі адпампоўваць ваду з падтопленых прысядзібных участкаў у Салігорску і Слуцку. У Віцебску ратавальнікі атрымалі паведамленне пра падмыў глебы каля жылога дому на вуліцы Шрадара. Людзі падчас непагадзі не пацярпелі. Чыноўнікі Лукашэнкі хочуць адмовіцца ад польскіх яблыкаў, іспанскіх памідораў і еўрапейскай рыбы. Такія планы на найбліжэйшую пяцігодку агучылі ў Міністэрстве сельскай гаспадаркі. Прадукцыю з так званых несяброўскіх краінаў прапануюць замяніць пастаўкамі ад так званых саюзнікаў і ўласнай вытворчасцю. Аднак бізнэсовец Александр Кныровіч лічыць такую ідэю неэфектыўнай. Паводле яго, беларускі рынак залежыць ад імпарту, а мясцовая вытворчасць не можа цалкам закрыць попыту. Эксперт нагадвае, што, напрыклад, польскія яблыкі часта каштуюць танней за беларускія дзякуючы вялікім аб'ёмам вытворчасці і сучасным тэхналогіям у Польшчы. Пашырэнне ж уласнай вытворчасці патрабуе вялікіх інвестыцыяў і не гарантуе эканамічнага сэнсу. На думку Кныровіча, адмова ад еўрапейскіх прадуктаў можа прывесці да росту цэнаў, скарачэння выбару і нават дэфіцыту асобных тавараў. Ён таксама адзначае, што такія забароны нярэдка абыходзяцца з дапамогай рээкспарту праз трэція краіны, што робіць такія захады малаэфектыўнымі. Падрабязнасці на belsat.eu. Беражыце жанчын. Паводле Белстату, беларускія жанчыны ў сярэднім прысвячаюць побыту 5 гадзінаў 43 хвіліны штодня, а мужчыны толькі 2 гадзіны 14 хвілінаў. Найбольш часу ў жанчын займаюць прыбіранне, мыццё, прасаванне ды іншыя хатнія справы, звыш 2 гадзінаў на дзень. Яшчэ 1,5 гадзіны ў сярэднім ідзе на догляд дзяцей. У пераліку на месяц гэта каля 120 гадзінаў неаплатнай працы, фактычна няпоўная працоўная стаўка, але без заробку, адпачынку і бальнічнага. Паводле Белстату, калі ацэньваць такую працу паводле рынкавых расцэнак, яе кошт можа складаць ад 1,5 да 4 тысячаў рублёў на месяц у залежнасці ад аб'ёму абавязкаў. Кіраўніца Камволю Тацяна Лугіна знайшла, як падняць канкурэнтаздольнасць беларускіх прадпрыемстваў. Аказваецца, праблема не ў тэхналогіях, інвестыцыях ці заходніх санкцыях. Беларусы проста недастаткова працуюць. Паводле чыноўніцы, у Індыі людзі працуюць па 12 гадзінаў, а ў нас толькі па 8, ды яшчэ паспяваюць абмеркаваць закваску капусты і выпіць гарбаты. Яна таксама адзначыла, што беларусы нярэдка працуюць звышурочна не таму, што аб'ём задач занадта вялікі, а таму, што працоўны час выкарыстоўваецца недастаткова эфектыўна. Мы жывем у сацыяльна арыентаванай дзяржаве, і не кожны да канца разумее, у якім шчасці мы жывём, дадала Лугіна. Праўда, ёсць нюанс. Паводле міжнароднай статыстыкі, чым багацейшая краіна, тым часцей жыхары працуюць менш, а не больш. У Нідерландах, Даніі і Нямецчыне працоўны тыдзень карацейшы, затое прадукцыйнасць працы ў разы вышэйшая, чым у Беларусі ці Індыі. Іншымі словамі, сакрэт поспеху не ў тым, каб даўжэй стаяць ля станка, а ў тым, каб за гадзіну ствараць больш каштоўнасці. Інакш самай багатай краіну свету даўно стаў бы не Люксембург, а той, хто апошнім выходзіць з працы. Так што замест барацьбы з гарбатай, магчыма, варта было б разабрацца, чаму 1 гадзіна працы ў Беларусі каштуе ў некалькі разоў менш, чым у еўрапейскіх суседзяў.
За парушэнне міграцыйнага заканадаўства з Беларусі летась дэпартавалі больш за 3000 замежнікаў. Пра гэта паведаміў начальнік дэпартаменту грамадзянства і міграцыі МУС Іван Новікаў. Падстава для дэпартацыі – сістэматычныя адміністратыўныя правапарушэнні, як правіла, 5 і больш на працягу года, а таксама грубыя парушэнні, напрыклад, кіравання аўтамабілем у стане алкагольнага ап'янення або парушэння грамадскага парадку. Акрамя таго, пасля адбыцця пакарання з краіны высылаюць іншаземцаў, асуджаных за злачынствы. Сямейная драма ў Дзяржынскім раёне. Летась у снежні дачка 58-гадовага мужчыны звярнулася ў міліцыю Дзяржынскага раёну і паведаміла, што ейны бацька знік яшчэ ў траўні летась. Пры гэтым ягоны тэлефон працягваў працаваць, а на паведамленні час ад часу прыходзілі кароткія адказы. У выніку міліцыянты высветлілі, увесь гэты час сім-карты карыстаўся сужыхар дачкі. Мужчына прызнаўся, што падчас чарговага канфлікту задушыў бацьку сваёй партнёркі. Паводле матэрыялу справы загінулы злоўжываў алкаголем, пастаянна ладзіў скандалы, а таксама, са словаў дачкі, раней дапускаў дамаганні да яе. Пасля забойства абвінавачаны вывез цела ў Магілёўскую вобласць і схаваў у гаспадарчай пабудове, а сам некалькі месяцаў падтрымліваў ілюзію таго, што мужчына жывы, адказваючы з ягонага тэлефона. Экспертыза паказала, што абвінавачаны дзеяў у стане кумулятыўнага афекту на фоне працяглай псіхатраўмавальнай сітуацыі. Ягоныя дзеянні кваліфікавалі як забойства ў стане моцнага душэўнага хвалявання. Паводле гэтага артыкулу яму пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. Часам карысна такое ўбачыць, каб троху прызямліцца ў сваіх чаканнях, як кажуць. У Менску зноў заўважылі чаргу, якая больш нагадвае час дэфіцыту, чымся 2026 год. Фота з мікрараёну Менск-Свет за сотні набрала каля 500 000 праглядаў у трэц. Высветлілася, што сотні людзей чакалі магчымасці усяго толькі купіць клубніцы з мікрааўтобуса. У каментарах карыстальнікі жартавалі, маўляў, калі ўсе стаяць, то трэба пастаяць і самому. Іншыя прызнаваліся, што як убачылі чаргу, то проста паехалі на рынак і купілі ягады без ажыятажу і за тую ж цану. Старэйшыя ж беларусы прапанавалі моладзі поўнае пагружэнне ў атмасферу СССР з чэргамі, ажыятажам і легендарнай фразай «больш кіло ў адны рукі не адпускаць». Для валютнага рынку Беларусі чэрвень пачаўся з ваганняў. Паводле старэйшай навуковай працаўніцы цэнтру БЭРОК Настасі Лузгіной, у першы тыдзень месяца беларускі рубель аслабеў да долара, еўра і кітайскага юаня. Долар падаражэў больш як на 2% і цяпер каштуе каля 2 рублёў 81 копейкі. Прыкладна настолькі ж вырас еўра, за яго даюць амаль 3 рублі і 27 копеек. Галоўным фактарам застаецца курс расейскага рубля, які па-ранейшаму задае тренд для беларускай валюты. У траўні продаж беларусамі замежнай валюты перавысіў куплю на 310,5 мільёнаў долараў. Беларускія ж прадпрыемствы ў траўні больш куплялі замежную валюту, чым прадавалі яе. Пры гэтым золатавалютныя рэзервы Беларусі скараціліся больш як на 228 мільёнаў долараў. На найбліжэйшы тыдзень аналітык прагназуе захаванне ваганняў курсу. Долар можа заставацца ў межах ад 2 рублёў 77 да 2 рублёў 86 копеек. Падрабязнасці на сайце Белсату. У выніку сустрэчы ў Лондане лідары Вялікай Брытаніі, Францыі і Нямецчыны разам з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім агучылі 5 ключавых умоваў для дасягнення трывалага міру ва ўкраіне. Першая з іх – неадкладнае і поўнае спыненне агню. Другой умовай назвалі цяперашнюю лінію фронта як адпраўны пункт для будучых перамоваў. Таксама еўрапейскія лідары выступілі за юрыдычна абавязальныя гаранты бяспекі для Украіны, у тым ліку магчымасць разгортвання міжнародных сілаў пасля усталявання перамір'я. Яшчэ адно патрабаванне захавання замарожаных расійскіх актываў, пакуль Масква не спыніць вайну і не кампенсуе нанесеную шкоду. Пятая умова датычыць бяспекі Еўропы. Усе рашэнні, якія закранаюць еўразвяз і НАТО, павінны ўзгадняцца з чальцамі ЕЗ і саюзнікамі з Паўночна-Атлантычнага альянсу. У супольнай заяве ўдзельнікі сустрэчы таксама асудзілі апошнія расійскія ракетныя і дронавыя атакі супраць Украіны, а таксама парушэнне паветранай прасторы краінаў НАТО. Між тым парушэнні працягваюцца. Латвійская армія паведаміла пра першае знішчэнне беспілотніка, а сёння французскія знішчальнікі сілаў НАТО збілі беспілотнік у паветранай прасторы Латвіі. Імаверна, дрон трапіў у Латвію ў выніку выкарыстання Расіяй сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Уначы беспілотнік парушыў і паветраную
прастору Малдовы. Фрагменты дрона вывучаюць, каб вызначыць, з якой краіны ён прыляцеў і чаму выбухнуў. Ну і будьце пільныя, сябры, пераважна на ўсходняй палове Беларусі. Заўтра чакаюцца навальніцы, месцамі на паўднёвым усходзе моцныя дажджы. У начны і ранішні час у асобных раёнах краіны туман. На гэтым развітваюся, стаўце лайкі і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.